Яшчэ ў дзяцінстве на пытанне, кім хочаш стаць, калі вырасціш, Алена Луцко адказвала урачом. У іншай прафесіі дзяўчына сябе не ўяўляла. Нездарма кажуць, у хірургіі выпадковых людзей няма. У меня есть старшая сестра, и мы играли в игры. И у нас постоянно шел спор, во что мы будем играть, либо в школу, либо в больницу. Ну, чаще всего мы играли, конечно, в школу, поскольку сестра старше и врачей боялась. А мне уже самостоятельно приходилось лечить животных, котиков, собачек. Сёння за яе плячыма 10 гадоў стажу толькі ў нейрахірургіі, а была яшчэ інтэрнатура і 2 гады агульнай хірургіі ў Хойніцкай раённай бальніцы. Хоць у галіне аховы здароўя і задзейнічана кожная сёмая жыхарка нашага рэгіёну, вузкаспецыялізаваных калег-жанчын у Алены было не так шмат, да і тыя доўга не затрымліваліся на месцы. Свае нюансы ва ўрачэбную справу ўнасілі цяжкасці аперацыйнай хірургіі і сутачныя дзяжурствы. Нашу гераіню не палохаюць ніякія выпрабаванні і нават болей, ёй падабаецца бадай самае адказнай у прафесіі – хуткасць прыняцця рашэнняў. Наша прафесія і нашы абязнасці, наша должностная інструкція, в общем-то, она призывает к тому, чтобы мы оказывали помощь. Иногда даже, ну, не совсем, ну, не очень-то часто в практике, но было так, что начинается операция, и уже твое рабочее время окончилось, да, ну, как бы пациента же не оставишь без помощи, это недопустимо в медицине. Не переживать за работу дома, ну, это не представляется возможным. Я всегда стараюсь оказывать помощь пациентам так, как бы вот хотела, чтобы ко мне отнеслись. Справдзілася дзіцячая мара нашай другой гераіні. Упёрты характар, рашучы нораў і цвёрды ўнутраны стрыжань прывялі жанчыну ў рады міліцыі. А тут, як вядома, служба і небяспечная, і цяжкая. Нярэдка на дапамогу Вольгі нават без яе намаганняў прыходзіць жаночая чароўнасць. Случаев было много, как бы так в целом рассказать, это и программы не хватит, наверное. Женщине порой проще, когда граждане обращают внимание на женщину, они более лояльно относятся к этому, и поведение более мягкое, так можно сказать, тех же самых правонарушителей в состоянии алкогольного опьянения. На службе у милиции на транспорте Вольга уже 7 годов. Дённые смены изменяют ночные и наоборот, тем часом працовное место не самых утульных для женщины. Однако наша героиня лечит инакш, ей подобается сустракать подчас праздник. Людзей розных нацыянальнасцяў прыходзіць на дапамогу тым, хто разгубіўся ў незнаёмым горадзе. Трэба азначыць, што ў патрульна-паставой службе міліцыі на Гомельскім вакзале яна такая адна. В моей службе я одна. То есть как бы мужской коллектив, я уже привыкла к нему, то есть как бы вполне довольна, мужчины всегда придут на помощь. У кожнай з іх свая службовая форма адзення, свае непахісныя абавязкі і цяжкасці ў працы. Нягледзячы на гэта, яны ў першую чаргу застаюцца жанчынамі, якія ведаюць сілу сваёй уласнай чароўнасці. Яўгенія Кухаронак і Гармарышчынка, тэлерадыёкампанія, Гомель.